Гэта вельмі лагічнае пытанне для 21 стагоддзя, навошта абмяжоўваць прадукцыю чагосьці. Але гэтае пытанне лагічнае толькі калі вы бачыце ўсіх рамеснікаў, майстроў у горадзе як асобныя эканамічныя адзінкі. Бо для нас натуральная ж думка, што канкурэнцыя эканамічная гэта добра. Але ў чалавека сярэднявечна фундаментальна іншае ўспрыняццё гэтага пытання. Па-першае, што такое цэх, гільдыя? Гэта не проста аб'яднанне людзей вакол пэўнай прафесіі, гэта не проста прафсаюз. Цэх гэта грамада ў сабе. То бок сябры цэха яны збіраюцца разам маліцца, у іх ёсць свае агульныя капліцы, у іх свае агульныя святы. Цэх гэта грамада, паўнавартасная грамада ўнутры гарадской грамады. І вам унутры гэтай грамады не патрэбная канкурэнцыя паміж яе ўдзельнікамі. Таму, калі вы ствараеце гільдыю, то вы хочаце, каб у вас была колькасць тавараў, якія у вас прадукуюцца, такая, каб не ўзнікала занадта моцнай канкурэнцыі паміж удзельнікамі гільды. Менавіта таму гільды і гарады ўсталёўваюць нормы, колькі вы можаце прадаваць адзінак вашага тавара за тыдзень. І таксама гарады ў сярэднявеччы ўсталёўваюць цэнтралізавана цэну тавараў, якія вы можаце прадаваць. Вядома, не ўсіх пазіцый тавараў, там было шмат выключэнняў, але калі вы ў гільдыі, то звычайна ёсць зарэгуляваныя пэўныя катэгорыі асноўных тавараў. Вы не можете ставіць там іншую цэну на гэтыя тавары, і адпаведна, у вас усе рамеснікі ў гэтым горадзе прадаюць усе асноўныя тавары больш-менш па адной цане, у вас няма канкурэнцыі паміж імі. Калі рамеснікаў стае надта шмат, то, вядома, у вас і стае канкурэнцыя. Так, шмат практыкаў сярэднявечных гільдаў, яны створаныя менавіта такім чынам, каб колькасць майстраў у вас больш-менш заставалася такой, каб усім было камфортна. Пад усімі я маю на ўвазе, вядома, сябраў цэха.